День добрий, панове. Ну як справи? Які зліва? Ну дих не дренна, бывае горш. Я вось, панове, вот что вам хочу сказать. Давайте вось мы с вами возьмем и узгадаем наши с вами подорожжи по Гродненской области. Мястэчка Ваўкавыск, Гродзенская вобласць, Республика Беларусь. Ну ось я гляджу на вас и бачу, что вы, мусіць, хочете запытаться у меня, чаму гэтае мястэчка так завецца? Чаму яна мае такую вось цікавую назову Ваўкавыск? Дык я вам зараз, паважаны, распавяду. Расказваюць вось, што калісьці вось тут, на гэтых месцах, былі такія непралазныя балаты ды пушча. І вось у гэтых пушчах, кажуть, тут арудавала одна банда пад кіраўніцтвам двух братоў Волака і Вісяка. Ну і, кажуть, занадта ж гэта такія хлапцы былі паганыя. Рабавалі, забівалі, знішчалі. Ратунку тут не было ад іх. Баяліся людзі хадзіць сюдою. Ну і вось аднойчы з'явіўся ў гэтых мясцінах такі хлапец, якога звалі, хлапец быў гэта такі хорошы, харобры хлапец, наш беларускі, звалі яго Завейка. Ну і вось Завейка перамог і знішчыў усю гэтую банду. А на іхнім месцы, дзе было логава гэтых бандзюганаў, заснаваў паселішча. І вось паселішча гэтыя людзі называлі ўсё ж такі імем гэтых двух бандзітаў. Паселішча Волака і Высяка. Ну, а пазней гэтае паселішча з цягам часу пачало называцца ўжо проста Ваўкавыск. Вось такая, панове, гісторыя. Ну дык што, пойдзем ды заглянем у гэтае цікавае гістарычнае мястэчка. Шматлікія, панове, энцыклапедычныя даведнікі кажуць аб тым, што назову сваю Ваўкавыск атрымаў ад гэтай вось рэчкі, якая працякае праз мястэчка. А рэчка гэтая завецца Ваўкавыя. Ну, а чаму рэчка завецца Ваўкавыя? Ну, ёсць такія людзі, якія кажуць, што гэта рэчка так завецца таму, што калісьці тут збіраліся ваўкі цэлымі зграямі і спявалі свае ваўчыныя песні аб жыцці, быцці. Таму, кажуць, такая назова «Воўкі выюць», Ваўкавыя. У Ваўкавыску, панове, ёсць 3 старажытныя гары колішнія. Адна вось гэтая гара побач называецца Муравейнік, на якой я стаю, завецца Шведская, і вось тая гара называецца Замчышча. І вось расказваюць, што першыя людзі, які пасяліліся, яны пасяліліся вось на той гары на Муравейніку. Пасля перайшлі вось сюды на гэтую гару. А вось на той гары яны пабудавалі замак яшчэ аж у 10 стагоддзі, таму што вось тут, панове, праходзіла якраз мяжа паміж славянамі і балтамі. І тут славяне трымалі абарону ад набегу яцвягаў. Ну, а вось гэтая гара, як яна раней звалася, вось я не ведаю. Але вось пасля паўночнай вайны, вайны са шведамі, яе пачалі зваць Шведскаю гарою. Ну, некаторыя кажуць, што, маўляў, шведы гэтую гару шапкамі насыпалі. Але справа тут у іншым. У нас на Беларусі некалькі шведскіх гор. І шведскімі іх называюць таму, што падчас паўночнай вайны шведы вось на такіх старых гарадзішчах ставілі свае лагеры. Таму гэтыя горы так і завуць па сёння шведскімі горамі.
І вось калі ў вялікім княстве літоўскім, панове, за вялікага князя стаў Ягайла, то ён, кажуць, захацеў, каб Ваўкавыск стаў ягоным уласным горадам. І кажуць, што ён так захацеў таму, што вось Ваўкавыск, ён знаходзіўся якраз на такім зручным шляху на Польшчу. А на Польшчы Ягайла меў сваю такую цікаўнасць. Раскажуць, што вось тут, на гэтым самым месцы, тут на горцы, стаяў замак. І вось адсюль, з гэтай гары, з гэтага замка, Ягайла да палякаў паслаў сваіх паслоў, значыцца з тым, што ён згодны ахрысціць Літву па каталіцкім абрадзе, але калі палякі абяруць яго сваім каралём. І недзе праз паўгода палякі прыслалі сюды вось у Ваўкавыск сваіх ганцоў з грамата да Ягайла, што яны згодныя, каб Ягайла стаў іхнім каралём і ажаніўся з польскаю каралевай Ядвігаю. А яшчэ некаторыя гісторыкі кажуць, што менавіта ў Ваўкавыск палякі прывезлі Ягайлу карону, з якой жа ён пазней паехаў каранавацца ў Кракаў. Была тут, панове, яшчэ рэчка такая Нятупа. З балцкай мовы яна перакладаецца як амаль рака. Таму што, кажуць, рака гэта была шырокая, але даўжынёю была ўсяго-такі недзе метраў 800. І брала Нятупа свой пачатак якраз вось адсюль. Тут калісьці было вялізнае возера. Гэтае возера было на ўзвышшы, а ўнізе вон там быў Ваўкавыск колішні. Ну і вось расказваюць, што недзе ў 1130-е гады вельмі моцныя ліўні ішлі. Недзе тыдні 2 ці 3 ішоў дождж. І Нятупу прарвала, і гэтае возера ўсё хлынула на Ваўкавыск. І Ваўкавыск проста збыла. Быў патоп тут, і шмат, кажуць, вельмі людзей загінула падчас гэтага патопу. І вось людзі праклялі гэту рэчку Нятупу і праклялі яны возера. І вось рэчкі Нятупы на сённяшні дзень не існуе. Ну, кажуць, ёсць невялічкі маленькі раўчачок. А старажытнае возера гэтае таксама высохла. І ад яго засталіся вось толькі гэтыя вось азёрцы, якія сведчаць аб былым велічы колішняга Ваўкавыскага возера. Ваўкавыск, панове, быў гаспадарскім месцам. Ну, гэта значыць, што над ім не было ўлады, а ніякіх магнатаў, самакіравання. А яшчэ кажу, што вось ваўкавыскія абшары былі лепшымі землямі ў вялікім княстве літоўскім. Але вось у 17 стагоддзі, панове, недзе на пачатку 17 стагоддзя, вось тут на Ваўкавышчыне прайшоў вялікі паморак, ну, эпідэмія, і памерла вельмі шмат людзей. Але вось не паспелі людзі адысці ад гэтай страшнай хваробы, і прыйшло зноў няшчасце новае. У 1655 годзе, панове, сюды увайшлі войскі маскоўскага цара Алексея Михайловича. І вось рускімі войскамі Ваўкавыск быў цалкам знішчаны. Тады ж быў знішчаны і Ваўкавыскі замак. І пасля гэтага ён ужо не адраджаўся. А пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай Ваўкавыск увайшоў у склад Расійскай імперіі. І вось Расійская імперія скасавала тут магдабургскае права і пачала ўводзіць свае новыя парадкі. Вёска Ішчална, а знаходзіцца гэтая вёска Ішчална ў Шчуцінскім раёне Гродзенскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Ну, адкуль пайшла такая назова, я вам сказаць не магу. І не магу сказаць не толькі вам я, а нават навукоўцы. Адзінае, што ім вядома, гэта тое, што гэтае слова балцкага паходжання, а гэта значыць, што гэтую вёсачку заснавалі калісьці балты. Ну, дык што, заглянем да іх нашчадкаў у госці? Ясно, мать, яснёночка, где твоя дочка Марьяна?
Калі вось сюды, паважанае панство, прыйшоў першы чалавек і збудаваў тут сабе хацінку, вядома толькі Богу. Ну, а нашим разумным гісторыкам вядома, я вам зараз скажу, ім вядома, што гэтая вёсачка была ўжо напрыканцы яшчэ 15 стагоддзя, уяўляеце? І гэта была не проста вёсачка нейкая там закінутая, старенькая, а гэта было вялікакняжаскае ўладанне. І належала гэтае ўладанне вось нашаму з вамі вялікаму князю Александру. І вось, паважаны, ў 1505 годзе наш вялікі князь Аляксандр, значыцца, ну, можна сказаць, адрывае ад сэрца вось гэтую вёсачку Ішчална і дорыць яе за паслугі, панове, падскарбе вялікага княства літоўскага Якубу да войне, каб той і надалей, і сам, і ягоныя нашчадкі верай і праўдай служылі бацькаўшчыне і вялікаму князю. І вось, панове, род давойнаў, ну, якіх называлі яшчэ давойнавічы, яны былі ўдзячны вялікаму князю за такі вось падарунак за Ішчалну. І праз 9 гадоў у 1514 годзе надворны падкаморы Андрэй Давойна вось тут у Ішчальне будуе першы драўляны касцёл. І асвечаны той першы касцёл тут быў у імя Святой Тройцы і Божага цела. Дзякуючы давойна, паважаныя, Ішчална з кожным годам вось расла, буйніла і прыгажэла. Ну і вось у 1541 годзе тут, значыцца, усімі справамі кіраваў сын Андрэя Давойны Стасік. Значыцца, Стась Давойна, ён быў стараста мярэцкі. Кажуць, такі быў бойкі хлопец, нікога не баяўся. Ну і вось гэты, значыцца, стараста мярэцкі Стасік Давойна едзе ў Кракаў. Едзе ў Кракаў да самога, значыцца, караля і вялікага князя літоўскага Жыгімонта Аўгуста. Ну, заходзіць, значыцца, да Жыгімонта ў палацы, ну, а Жыгімонт сядзіць у крэсле сваім, так вот, ну, як я вот на камні з гэтым зараз. Ну, і, значыцца, прыйшоў, паў перад ім проста на калені, кажа, вялікі князь, дайте слово сказать. Ёсць пільная справа у мяне да вас. Ну, Жыгімонт паглядзеў на яго ды кажа, ну, гавары, Стасік, што ж, выслухае цябе, ўсё буду слухаць, што скажаш. Ну, значыцца, Стасік кажа, што, вялікі князь, вось вы ведаеце, значыцца, ёсць такая Ішчална. Жыгімонт глянуў на яго, кажа, Стась, ты што такое вярдзеш, га? Ты што, мяне за дурачка лічыш, ці што? Хто ж Ішчалну не ведае? Ну, канешне, кажа, ведаю. Ну, ды кажа, вось, вялікі князь, дазвольце Ішчальне звацца не сялом, а горадам. О, ну, Жыгімонт глянуў, кажа, смелы ты, хлапчак, смелы, далёка пойдзеш, значыцца. Ну, але ведаю я ваш, род ваш, знаю, як твой бацька, як твой дзед служылі айчыне добра. Што ж, няхай ваша Ішчална завецца горадам. І вось так, паважанае панства, дзякуючы Станіславу Давойне, з дазволу вялікага князя, вялікага княства літоўскага Жыгімонта Аўгуста, Ішчална становіцца горадам. Во як! А гэта значыць, што тут пачынаюць праводзіць кірмашы, а тут пачынаюць развівацца розныя рамёствы, тут ідзе гандаль. Значыцца, сюдой вось гэтым шляхам едуць купцы, вось тут вось складзіруюць свой тавар. Ну, адным словам, тут усё, як у самым сапраўдным горадзе. Ну, хіба што толькі вось трамвай з тралейбусамі тут не хадзілі. Ну, тады іх яшчэ не было. Родилася, само гора прикатилася. Пойдзе з гора чисто поле, гора за ёй катком коці. Яна з гор в сіня мора, гора за ёй селязнем плыве. Яна з гора темные лясы, гора за ёй соловейком.
Калі вы, паважаны, набылі сабе мобільны телефон, то ідзіце хутенька подключацца до кампаніі МТС, і вы атрымаеце зніжку на тарыф выдатны, таму што у МТС зараз сезон зніжак. Вось расказваюць, што Адельск вось якраз узнік на тым месцы, куды калісьці кароль ссылаў розных злачынцаў, значыцца, дзяржаўных, ну, забойцаў, злодзеяў розных. Ну і вось тут, значыцца, на гэтым месцы некаторыя з гэтых злачынцаў вось на шыбеніцах і сканчалі свой жыццёвы шлях. І вось на ўскрайку Адельска тут ёсць гара вось гэтая, якая так і завецца Шыбенская гара. Значыць, тут стаялі тыя шыбеніцы, на якіх вешалі злачынцаў. І калі праз гару тут клалі шлях, то тут выкапалі вельмі шмат чалавечых касцей. І з тых часоў, колішніх, кажуць, на гэтай шыбеніцкай гары застаўся толькі адзіны вось гэты каменны крыж. Праз мястэчка Адельск, паважаны, працякае вось гэтая рэчачка пад назовай Одла. Дык вось ад рэчкі Одла бярэ сваю назову і мястэчка Одла Адельск. Ну і вось рэчачка Одла, яна, панове, пачынаецца якраз менавіта тут, у Адельску, вось якраз на гэтым самым месцы. Тут вось вакол б'юць крыніцы, ну, як мясцовыя жыхары тут вот кажуць не крыніца, а зруй. Вось тут, кажуць, б'е зруй, і адсюль ідзе рэчка Одла, а ўпадае рэчка Одла у Свіслач. Līgo dāma viena nāca līgo, tālīgs mājāņu diena līgo, tālīgs mājāņu diena līgo, pār kalniem ir pār mežiem ir līgo, pār miesīšu tīrumiem ir līgo, pār miesīšu tīrumiem ir līgo, kam tie kalni, kam tās lejas līgo, kam tie kupli ozoliņi līgo, kam tie kupli ozoliņi līgo, jāņem kalni, jāņem lejas līgo, bitēm kupli ozoliņi. Вось пра гэтую, панове, рэчачку Одла тут у Адельску ходзіць вельмі шмат розных гісторый. І адну з такіх мне распавяла мясцовая жыхарка. Значыцца, гэта Бернарда Юзефовна Башко, калі ласка. Ну вот я вам хочу такую историю рассказать. Когда я была малая, 5 годов было уже, 7, даже и постарше. У нас бабушка долго жила, мама там даже такая старшая тетя была, соседка, она тоже все очень помнила, все. И нам рассказывали все про Адельск, откуда он произошел, якое тут что было уже уем, уже, что был заштатный город назывался когда-то. Приезжал здесь король со своим войском и за своей дочерью. И в это место переезжали они каретой, и она хотела покупаться, стала купаться, она упала и утонула. Туда утопилась просто. И он, стоя распач, за с своим войском, начали заваливать той зрой, и заложили таким большущим каменем, что уже та вода больше не выплывала такая. И напророковал, что когда-то уже за яким часом, за яким временем, за большим, за малым, чи будет, не будет, Адельск в общем, пропаде ад воды. Вось з таго часу адельцы і сочаць за ўзроўнем вады ў Одле і глядзяць, ці не час ім будаваць яшчэ тут Нояў каўчэг. Jāņem kalni, jāņem lejas līgo, bitēm kupli ozoliņi līgo, bitēm kupli ozoliņi līgo. А
ўпершыню ў летапісы, панове, Адельск патрапіў у 1490 годзе. І ўзгадваецца Адельск ужо не як вёсачка, не як мястэчка, а як горад. Сказано, што место Адельск на беразе рэчкі Одла. А цэнтр горада быў якраз вось тут, паважаныя, таму што гэта колішняе старое гарадзішча. І вось у тым 15 стагоддзі, паважаны, якраз вось тут праз Адельск праходзіў гандлёвы шлях. Шлях ішоў з Гародні на Бярэсце. Ну і там ужо на Польшчу, на Украіну. Ну дык вось, паважаны, па гэтым вось гандлёвым шляху тут столькі купцоў ездзіла, тут столькі тавару рознага вазілі. Шмат. Але адельчанам з гэтага ўсяго карысці было мала. Бо ім ніхто нічого не прадаваў з тых вазоў, вось, з тавару гэтага. І ўсё таму, што Адельск, хаця і быў горад, але ў яго не было права на правядзенне тут кірмашоў. Так вось і жылі тут, значыцца, гэтыя адельцы, не маўшы ніякага толку з гэтых купцоў, што тут праязджалі гандлёвым шляхам. Ну, канешне, былі хлапцы, якія падгандлёвалі так ціхенька, ну, каб ніхто не бачыў і не чуў, каб, не дай Бог, вось падатковая інспекцыя не злавіла, таму што пазней знаеце самі, што можа быць. Ну, але ўсю справу тут змяніла наша з вамі каралева Бона Сфорц. Дык вось каралева Бона Сфорц якраз вось на сваім вазочку ехала вось гэтым шляхам на Гародню. Ну, едзе гэта, значыцца, і ў Адельску якраз бачаць, хлопцы рыбай гандлююць тут, наламалі ў рэчцы. Ну, і тут, як, значыцца, як быццам з-пад зямлі вырасла тагачасная вось падатковая інспекцыя. І хлопцаў хваць, рукі пазакручвалі, цягнуць у каталажку. Ну, і каралева кажа, куды гэта вы, хлапцоў, цягнеце? Што ж гэта вы тут робіце такое? Тыя пабачылі, каралева перад імі стаіць. Дык яны кажуць, ваша вялікасць, уся справа ў тым, што няма у адельчан права тут праводзіць кірмашы, гандляваць, а яны закон парушаюць. Ну, каралева кажа, не чапайце, адпусціце хлапцоў, я з усім гэтым разбяруся сама. Ну і вось каралева Бона прыехала, значыцца, да сябе, да хаты, вось у Вавель, у Кракаў. Ну, а старога яе, ну, Жыгімонта перша караля, дома якраз не было, ну, а начакаць яго не стала і вырашыла справу ўсе зрабіць сама. А на той час вось у Адельску быў войтакі Васіль Сіманович. Дык Бона гэтага войта выклікала да сябе і сказала яму, што Васіль, вось з сённяшняга дня вы ў сябе ў Адельску можете гандляваць як сабе хочаце. Таму што даю вам на гэта прывілей праводзіць у Адельску кірмашы раз на тыдзень. Ну што ж, панове, надышоў час развітвацца, так што поспехаў вам і ўсяго самага найлепшага. Ну і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!